Навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Свинцовая справа. То, что сейчас возбуждено уголовное дело против Лемешевского и его поплечников, это результат протеста. 6 человек под вартою. Танки у белорусской столицы. Это для меня просто неприемлемо, да, и пока кто-то играет в эти танчики, войну. Чым ахвяруе Менск дзеля параду. Природные катаклизмы. Было долго, поверьте мне, это было, непередаваемо что-то. Дзе залевы, а дзесьці пясчаныя буры. Генеральная прокуратура на даручэнні кіраўніка краіны праводзіць правяранне сітуацыі, звязанай з акумулятарным заводам. І ўжо прынамсі 6 чалавек арыштавалі. У слідчым изолятары застаецца і інвестар заводу «Айпауэр» Віктор Лемяшеўскі. Про акалічнасці справы Ярослав Стешек. Это абсолютно безопасное место. Так бизнесовец Виктор Лемяшеўскі ў студзені 2018 года тлумачыў абураным берасцейцам, што завод свінцова-кіслотных акумулятараў недалей кіламетра ад жылых дамоў. Гэта бяспечна для здароўя і карысна для эканомікі горада. А цяпер ён пад арыштам. Крымінальную справу супраць Лемяшеўскага распачаў КДБ з падачы адміністрацыі Лукашэнкі праверыць сітуацыю ў Берасці. У вытворчасць прынятыя крымінальныя справы, распачатыя камітэтам дзяржаўнай бяспекі паводле артыкулу 430 атрымання хабару і 431 давання хабару адносна Віктора Лемяшеўскага, кіраўніка пакіравання, Святланы Лемяшеўскай, галоўнага бухгалтара Белінвест Гандальсплаў, Сергея Храмчука, раней дырэктара Белінвест Гандальсплаў, цяпер начальніка аддзелу тэхнічнага развіцця гэтага ж таварыства, Івана Пакіслюка, намесніка дырэктара Белінвест Гандальсплаў. У тым жа пакеце адноўленае следства паводле прыпыненых справаў адносна іпэшнікаў Дмітрыя Руцкога і Сергея Жуковіча аб парушэнні экалагічнага і падатковага заканадаўства. Яны таксама арыштаваныя. Генпракуратура абяцае ацэнку дзеянняў чыноўнікаў і дзяржаўных органаў. Гэтая справа датычыцца свінцовага попелу з іншага заводу Лемяшеўскага Белінвест Гандальсплаў. Белсат раней паказваў, як у пасёлку Зялёны Бор Берасцейскай вобласці пад адкрытым небам ляжаць тоны выкідаў з Белазёрску. Гэта схема сыходу ад падаткаў і экалагічных мытаў, мяркуе Роман Кисляк. Под видом переработки минеральную добавку, волшебным образом зала Свинцова привела минеральную добавку для асфальта. По сути дела, утилизировались вот эти отходы, избегая достаточно высокую плату за переработку, вывоз в другое место и переработку за захоронение. 1,5 года таму Лемяшеўскі сцвярджаў, што будоўля заводу пад Берасцем ніяк не парушае закон. Когда были проведены все экспертные заключения, все, я подчеркиваю, все, да, нам дали разрешение на проектирование и строительство этого завода. Але берасцейцы не поверылі. Ініцыятыўная група праціўнікаў заводу, якая ўключае адмыслоўцаў у будаўніцтве, экалогіі і праве, звяртае ўвагу, што будоўля пачалася да сапраўдных грамадскіх абмеркаванняў, а гэта парушэнне з эканоміяй на ўсім магчымым і з неадпаведнай праектнай дакументацыяй. В свободной экономической зоне такие предприятия строить нельзя. Это запрещено непосредственно законом о свободных экономических зонах. Этот завод построен таким образом, что, безусловно, он не будет выбрасывать 3 килограмма свинца. Это будет гораздо больше. Я думаю, что будет сотни. Ориентировочно от 300 килограмм до тонны в год. На «Айпауэры» ўжо адбыліся і пуск наладка, і выпуск пробных партыяў свінцовых акумулятараў. Актывісты зафіксавалі выкід хімічных рэчываў у ліўнёвую каналізацыю і спецыфічны дым з трубаў. Пры гэтым мясцовыя ўлады і міліцыя ціснулі на праціўнікаў заводу з арыштамі, правакацыямі і нават распачатай крымінальнай справай аб нібыта абароце боепрыпасаў. Брещане направили в администрацию президента около 40 тысяч подписей против строительства завода АКБ. И никакой реакции не последовало. И тогда начались протесты. И, конечно же, то, что сейчас возбуждено уголовное дело против Лемяшеўского и его поплечников, это результат протеста. Цяпер давер берасцейцаў да ўладаў падарваны, таму яны будуць працягваць штонядзелю збірацца на галоўнай плошчы карміць птушак, пакуль завод не зачыняць цалкам.
Берасцейскі досвід негвалтоўнага супраціву пераймаюць і жыхары Светлагорску Гомельскай области, дзе завод беленой целлюлозы атручвае ім жыццё. І гэта не метафора. Та вонь страшная стоит, и невозможно от этого уйти никуда. Вышла с ребенком, с грудным ребеночком, 2 месяца ребеночку. Вышла на улицу, попала в этот поток. Я не знаю, как ребенок на себе ощутил, но я сразу ощутила. Мне стало жечь губы, язык, стало печь горло. Эту трубу надо направить прямо директору у кабинет. Не кондиционер ему поставить, а трубу, и хай дыхай. Раённыя і абласныя чыноўнікі не прымаюць кармленне птушак усур'ёз, як раней гэта рабілі берасцейскія чыноўнікі. Ярослаў Сцешык, Белсат. Дынаміка працягваецца. Па-ранейшаму больш людзей звальняюць, чымся уладкоўваюць на працу. Гэтак паводле Нацыянальнага статыстычнага камітэту ў траўні звольненых было на 13 тысячаў больш, чым працаўладкаваных. Асноўная прычына ў цяглай неканкурэнтаздольнасці беларускіх прадпрыемстваў. Летась іх страты раслі, і сёлета таксама яны працягвалі працаваць у мінус. Паводле Белстату, у траўні з беларускіх прадпрыемстваў звольнілі амаль 60 тысячаў працаўнікоў, а ўзялі на працу больш за 46 тысячаў, то бок на 13 тысячаў менш. Найбольш звальненні закранулі такія сферы, як прамысловасць, гандаль і адукацыя. Па выніках усяго мінулага года, як сведчыць статыстыка, звольненых было амаль 42 тысячы больш, чымся уладкаваных на працу. У самы сезон адпачынкаў не самая прыемная навіна ад чыгуначнікаў. У ліпені падаражэюць квіткі на некаторыя цягнікі. Кошты вырастуць на цягнікі рэгіянальных лініяў бізнес-класу, міжрэгіянальных і міжнародных лініяў. Тарыфы на афармленне квіткоў лініяў бізнес-класу і міжрэгіянальных павялічацца з 11 до 15 копеек. У цягніках міжнародных лініяў з 40 до 50 копеек. На 5 копеек падаражэе рэзервацыя месцаў. Больш давядзецца заплаціць і за афармленне вяртання нявыкарыстанага квітка. Павышэнне тарыфаў прынялі, каб павысіць акупнасць і скараціць стратнасць гэтых паслуг. Пастанова пачне дзеяць з 13 ліпеня. Сталіца ў чаканні вайсковага параду. Відовішча заўтра, а цяпер рэпетыцыі. Хтосьці з менчукоў з захапленнем назірае, а хтосьці наракае, бо цяжкая вайсковая тэхніка знішчае асфальт. А гэта значыць, сёлета, як і штогод, зноў давядзецца выдаткоўваць грошы на рамонт дарог пасля параду. За чый кошт? Высвятляла Ірына Дарафійчук. 10 гадоў таму, 5 гадоў таму. І сёння шматпакутныя менскія вуліцы дрыжаць пад цяжарам вайсковай тэхнікі ўжо за некалькі дзён да штогадовага параду да Дня незалежнасці 3 ліпеня. На сайце Міністэрства абароны паведамляюць, што нават за трэнаваннем параду учора назіралі тысячы гледачоў. А што думаюць пра парад менчукі? Это пир во время чумы. У нас гораздо больше всяких других серьезных проблем, чтобы что тут отмечать такими парадами. Это для меня просто неприемлемо, да, и пока кто-то играет в эти танчики, войнушки, да. Конечно, все красиво, да, но, может быть, это не стоящее дело просто. Не надо с таким размахом и с такой показухой. Для жыхароў цэнтральнага раёну сталіцы штогадовы парад азначае яшчэ і лагістычныя праблемы. Ничего, кроме раздражения не вызывает. У меня мама в центре живет, я ее хожу кормить. Не проехать, а завтра мне ее кормить. Я вообще не знаю, меня не пустят. Я по паспорту там не прописан, она возле Стеллы живет. Поэтому мне в детстве было интересно, а сейчас, даже если бы асфальты не портили, мне это не нравится. Менавіта на сапсаваны асфальт, апроч затораў і абмежавання руху аўтамабіляў, найбольш скардзяцца кіроўцы. Прэс-служба Міністэрства абароны ўхілілася ад каментараў Белсату пра тое, ці спрабуюць вайскоўцы зменшыць шкоду і выдаткі ад парадаў. У каментары ж Радыё Свабода прэс-сакратар Міністэрства абароны запэўніў, што вялікай шкоды дарогам вайсковая тэхніка не наносіць. Калі недзе і парушанае пакрыццё, то гаворка ідзе пра парушэнне тэхналогіі вытворчасці асфальту і самога пакрыцця. Таму гэта своеасаблівы тэст на якасць. Між тым менчукі ўсведамляюць, за чый кошт будуць рамантавацца вуліцы, ды прапаноўваюць, куды можна было б выдаткаваць грошы і ад рамонту, і ад правядзення параду. Дороги-то у нас сделают и по-новому, это понятно. Они сделаются и после парада, только опять с людей эти деньги будут брать, опять же с нас, по сути. То есть, может, повысят опять налог какой-то или еще что-то. Расточительство, наверное, позволять не можем, но парад это все-таки красиво. Согласитесь. За чей счет? Ну, за наш счет, конечно. Для меня, например, такой парад не очень важен.
Деньги нужны пенсионерам, нужны людям, которые работают с детками и с больными. У нас детских площадок нет, у нас все угроблено, все убито. Зрэшты, не ўсе мінчукі згодныя з тым, што рамонт вуліцаў на агул патрэбны. Возле моего дома все время танки идут, с окошка видно. И никто асфальт не ремонтирует, он целый. Дело не в асфальте, и дело не в играх. Не асфальт надо взрывать, надо руководство страны менять. Дарэчы, парад 3 ліпеня запланавалі сёлета не толькі ў сталіцы, але і ў горадні. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Арганізацыі Аб'яднаных Нацый прэзентавалі справаздачу аб сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Як паведаміла ў інтэрв'ю Белсату аўтарка дакументу Анаіс Марэн, за мінулы год істотнага паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека ў нашай краіне не адбылося. Даклад ахоплівае перыяд з траўня 2018 да красавіка 2019 года. За перыяд майго назірання я магу сказаць, што сітуацыя ўсё яшчэ выклікае заклапочанасць. Напрыклад, 2018 год. Людзі выйшлі на вуліцу з бел-чырвона-белымі сцягамі, дзецьмі, не баючыся арыштаў. Але пасля пачаўся працэс Белта ў жніўні. Гэта вельмі выразны напамінак, што свабода самавыяўлення, асабліва ў медыяпрасторы, усё яшчэ пад моцным ціскам. 14 расійскіх маракоў-падводнікаў загінулі пры пажары на навукова-даследчым глыбакаводным апараце, паведамілі сёння ў Міністэрстве абароны Расіі. Трагедыя адбылася учора. Глыбакаводны апарат вывучаў дно сусветнага акіяна ў інтарэсах ваенна-марскога флоту Расіі. У часе вымярэння глыбіні водных аб'ектаў адмысловым абсталяваннем адбыўся пажар. Як паведамляе Міністэрства абароны Расіі, падводнікі загінулі ў выніку атручвання прадуктамі гарэння. Цяпер следства высвятляе прычыны трагедыі. Глобальнае змяненне клімату. У гэтым прычына самай маштабнай за апошнія 100 гадоў паводкі, якая забрала жыцці прынамсі 18 чалавек і ўсцяж віруе ў Іркуцкім раёне перакананыя даследнікі мясцовага універсітэту. Тым часам прыродныя катаклізмы разгуляліся гэтымі днямі літаральна па ўсім свеце. Закранула непагадзь і Беларусь. Падрабязней Валерый Руселек. 51 населены пункт пацярпеў у выніку віхуры, якая напярэдадні праляцела літаральна па-над усёй Беларусю, за выняткам Віцебшчыны. Вецер з парывамі да 29 метров на секунду зрываў дахі, ламаў дрэвы, абрываў правады. Электразабеспячэнне перарывалася ў 1216 населеных пунктах. Паводле Міністэрства па надзвычайных сітуацыях краіны пацярпелых няма. Гэтак у Гомлі напярэдадні ўвечары ўраган абрынуўся на раён завода «Гамсельмаш». Паводле відавочцаў, непагадзь віравала ўсяго 5 хвілін, аднак паспела паваліць стузін старых таполяў, ад чаго пацярпелі прынамсі 4 аўты. Большая, страшная вырубила. Я возле окна стою на 9 этаже. Так рама, чуть таки от рамы отошел, раму вот так даже, думаю, сорвет раму. Вот и смотрю, там возле нас, я в 9 доме, там дерево. Одно упало, падает, и второе дерево зацепило, и 2 дерева. А там уже дальше не видно. Там, я сегодня уже вышел, так там 4 или 5 деревьев лежат. Я это... Ну так вот тут пришел. Страшное дело. Стекла побило. Машины проходили, видели машины? И вмятины большие. Все стекла повредились, конечно, много. Это страшно. Это, если было долго, поверьте мне, это было непередаваемо что-то. Акрамя моцных залеваў і граду ў шэрагу рэгіёнаў, як да прыкладу на Магілёўшчыне, назіраліся і пясчаныя буры. У выніку зноўку ж зламаныя дрэвы, пабітыя аўты і вырваная ветрам ваконная рама на гаўбцы. Было открыто немного окно, оно, наверное, ветром, и полностью рама выскочила. Я посмотрела, там осколки, и все. Был сильный ветер со стороны площади. Дерево было немножко надломанное по вертикали, 3 ствола было. Ну, одно и рухнуло на соседнюю улицу. Ну, вернее, через всю улицу на соседний дом. Страшно было, дуло, сам шел 45 градусов вперед. И чуть ноги сдвигал. Утром очень рано приехали работники дома управления, я так понимаю, и все убрали. Работу провели очень хорошую. Найбольш жа ад стыхіі, акрамя Гомельшчыны, пацярпела Берасцейшчына. Гэтак у горадзе Янава, што на поўдні вобласці, ветрам літаральна адарвала руку помніку беларускаму мастаку і кампазітару Наполеону Орду, а адзін з білбордаў скамечыла нібы аркуш паперы.
Тым часам пакуль у Беларусі прырода дала пэўную перадышку спякоце, за заходняй мяжой анамальны сквар працягваецца. Гэтак нямецкія сіноптыкі папярэджваюць пра больш як 40-градусныя тэмпературы. А ў ваколіцах іспанскай сталіцы пажарныя змагаюцца з наймацнейшымі за апошнія 20 гадоў пажарамі, справакаванымі зноку ж анамальнай спёкай. А вось Мумбай паўтарыў лёс расійскай Іркутскай вобласці. Мусонныя дажджы і паводка літаральна паралюшавалі фінансавую сталіцу Індыі, спыніўшы чыгуначны, аўтамабільны і паветраны рух. Валер Руселек, Белсат. А тым часам неспакойна і ў свеце жывёлы. Воўк у Смалявецкім раёне напаў на свойскую жывёлу фермера. Вяскоўцы за адстрэл драпежніка. Эколагі супраць. Пра канфлікт чалавека і дзікай прыроды Наста Каханович. Две было половину съедено, лопатка, вот под лопатками грудина была съедена у двух, а у одной только голова трохи покусана, а четвертая была еще живая у 5 часов, у полпятого утра. У Александра Шинкарова з вёскі Замосце Смалявіцкага раёну днямі воўк задушыў 4 авечак. Драпежнік яшчэ ўзімку рабіў рэгулярныя напады на гаспадарку фермера. Гаспадар Александр мае немалую гаспадарку, некалькі дзясяткаў авечак, каровы, коні. Ён неаднаразова спрабаваў абараніць сваю маёмасць, але марна. То ленту натягиваем, то ходим, глядим, ну а як от его отбороняться? А он приходит, когда никого нема. Ну а пастуха поставили, говорит, он боится, он не боится ни черта. Электропастух натянутый, включенный был, и сегодня целую ночь ходил. Драпежнік добра наследзіў вакол фермерской гаспадаркі. Вот сегодняшний след, вот он ходил, если это по-моему, это не собака. Вот один, вот он, вот его следы. Вот, во. Таких следов у собак нема, во, видите? Біёлагі з грамадскай арганізацыі ахова птушак бацькаўшчыны вывучаюць паводзіны ваўка і расследуюць выпадкі нападу драпежніка на хатнюю жывёлу. Эколог перакананы, ваўка не трэба забіваць, але фермер не згодны. Если он мне задушил в том году 30 голов, и в этом году 4 головы, в том году котных овечек, и в этом году. Это посчитайте, если каждая овечка по 150 рублей. Сколько он мне прибыли принес? Сколько он мне прибыли принес? Так я его буду жалеть? Коня жалею, корову жалею. Ну, а это же я не могу жалеть. Но тут, видите, тут мы пришли к ним в дом, они да. были раньше. Кто? Волки. За час падрыхтоўкі матэрыялу мясцовыя паляўнічыя застрэлілі ваўка, што не даваў спакою фермеру. Але паводле біёлагаў прычынай частых візітаў драпежніка ў вёску таксама можа быць дзейнасць чалавека. Хутчэй за ўсё, што забілі бацькоў, ядро зграі, і вось тады зграя распадаецца, з'яўляюцца такія асобіны, якія яшчэ не падрыхтаваныя да самастойнага жыцця ці пошукаў нейкага іншага калектыва. І вось яны ходзяць, не могуць пракарміцца і выходзяць да найбольш лёгкай, як мяркуецца, ежы. Сярод захадаў абароны высокі плот ды наяўнасць сабакі адмысловай пароды. Яшчэ ваўка могуць палохаць раскіданыя навокал рэчы. З'яўляюцца новыя прадметы, знікаюць, перастаўляюцца існуючыя, з'яўляюцца новыя пахі. Гэта ўсё насцярожвае. Потому что воўк – это вельмі асцярожны звер. Ён будзе вывучаць абставіны. І калі яны ўвесь час змяняюцца, гэта таксама яго насцярожвае і прымушае трымацца такіх месцаў далей. У краіне, паводле звестак Міністэрства лясной гаспадаркі, летась жыло агулам каля 1300 ваўкоў. А статыстыкі адносна нападаў ваўка на сельскагаспадарчых жывёлінаў у нас не вядзецца. Ваўкі, лісы, здзічэлыя сабакі не даюць спакою вяскоўцам па ўсёй краіне. Канфлікт чалавека і дзікай прыроды ў Беларусі найчасцей вырашаецца зброяй. Але ці толькі гэтак можна развязаць усе праблемы. Наста Каханович, Белсат. Пад вышываным сцягам зробім свята для ўсіх. З такой назвы прайшоў фэст вышыванкі ў Баранавічах. Яго зладзілі мясцовыя грамадскія актывісты. Паглядзім у сюжэце без каментара. Наперадзе прагноз надвор'я на заўтра. У мяне ж на сёння ўсё. Прыемнага вам вечара. Беражыце сябе.